прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. 18-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту уцелаўлёнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыі Гриньона де Монфора. Пазнаю самога сябе. Мне трэба быць пакорным перад Богом. Прыйдзі, Стварыцель Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Бога дар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш всем дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашы, і целы нам аздараві, і нашы цноты ўзмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары, заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верым Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды і Сыну уваскрэслым, суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія ад Лукі, 18 раздзел, ад 9 па 14 вершы. Расказаў таксама прыпавесць і некаторым упэўненым у сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншым. Два чалавекі зайшлі ў святыню памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: Божа, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, альбо як гэты мытнік. Пашчу 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю. А мытнік, стоячы воддаль, не адважваўся нават падняць вачэй да неба, але, б'ючы сябе ў грудзі, казаў: Божа, будзь міласцівы да мяне грэшнага. Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў дадому свайго апраўданы, а не той. Бо кожны, хто ўзвышае сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, будзе узвышаны. З кнігі святого Людвіка де Монфора «Таямніца Марыі». Ісці да Езуса праз Марыю – это сапраўднае ўшанаванне Езуса Хрыста. Бо такім чынам мы падкрэсліваем, што нягодныя самастойна наблізіцца да Яго бясконцай святасці па прычыне нашых грахоў. І нам патрэбная Марыя, Яго святая Маці, каб быць нашай заступніцай і пасрэдніцай перад ім, нашым пасрэднікам. Гэта адначасова наблізіцца да Яго як да нашага пасрэдніка і брата і упакорыцца перад ім як перад нашым Богам і суддзёй. Адным словам, гэта азначае практыкаваць пакору, якая заўсёды захапляе сэрца Бога. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцу. Бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае учыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое. І міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Добром голодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць.
як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Ісцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна гэта ўчыніць адразу пасля заканчэння тых кароткіх разважанняў альбо на працягу дня у тым моманце, які найбольш нам адпавядае. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.